О, а откуда у тебя такие зэбы Шведер? О, такі толькі ў мяне і ў Майкла Джексона. Сёння мы пакажам вам вінтажныя крамы ў Менску. Пачнем з новага месца рэдкія птушкі, якое адкрылася па адрасе вуліцы Кірова 19. Не чакала ўбачыць унутры такую увагу да дэталяў. Гэта нагадала мне еўрапейскія вінтажкі, дзе ўпрыгожаны кожны куток. Кошты на вініл стартуюць ад 5 рублёў, і я не магла не сысці без пакупкі, таму што ўсе пласцінкі ў дальным стане. А яшчэ мноства посуду, дыскаў, мэблі, фотоапаратаў, упрыгожванняў. Знайшла нават фішкі і налепкі з дзяцінства з чарапашкамі ніндзя. Далей прагулялася пешшу 15 хвілін да вуліцы Чырвонаармейскай 21 і зайшла ў адну з самых вялікіх вінтажных крамаў Менску – рэтра-тэрапія. Тут можна шпацыраваць гадзінамі і думаць, наколькі ж зэба, што ў рэчаў з'яўляецца другі, трэці, а можа ўжо і чацвёрты гаспадар. Мэблі тут выдатна адрэстаўраваныя, таму і кошты адпаведныя – больш за 1000 рублёў. У астатнім кошты сярэднія, але калекцыі ўражваюць. Мяне больш за ўсё зачапілі неверагодна прыгожыя размаляваныя вазы і наборы сталовых прыбораў. А вы часта бываеце ў такіх месцах? Можа быць, вы маеце улюбёнае? Дзяліцеся ў каментарах.